Видали, яких ряженых панков снял некий дядюшка у Слуцку? Слушайте, от вас не шугаются народ? Ну, по-разному. Кто-то ведет себя как быдло, а кто-то нет. Пацаны зусім маладыя, напэўна, яшчэ школьнікі, але па стылю, ну просто выдатнікі. Іракезы, касухі, чырвоныя мартынсы, мільён нашывак. Але гэтыя панкі, ну нейкія занадта чыстенькія і прыгоженькія. Быццам мамка ім вось штонькі пагладзіла і выпусціла пагуляць. І вось крыкне з акна: «Мішенька, ідзі есці, а то астыне!» Ну, гэта я, конечно, жартую. Адзіная прэтэнзія, у хлопцаў няма ніводнай нашыўкі беларускіх панк-гуртоў. Толькі ў пацанчыка з агнутым казырком пад кішэняй відаць нашыўка мінчан і не панкаў, хаос-машын. І гэта сумна, але прычына зусім не ў тым, што беларускі панк-лайно. Гэта не так. У нас ёсць гурты, якія з'яўляюцца эталонам жанру і прызнаюць іх і на захадзе, і на ўсходзе. Deviation, Контра-ля-Контра, Багна, Destroys, Monday Suicide, той же Нейрадзюбель. Чаму не? Тым паче, мой падпісчык падказаў, што гэтыя беларускія хлопцы самі музыкі. Во, зацэні, як яны выглядаюць на сцэне. Напишите ў каментарах, як вам стылёк дзецюкоў. У наступным відосе я пройдуся па каментарах, якія пакінулі жыхары Слуцка ў інстаграме. Там такая мілата. Падабаецца мой праект, прыходзь у аўтарскі тэлеграм-канал Музыкоўскага. Калі жадаеш падтрымаць донатам, то ў апісанні ёсць спасылка на Buy Me Coffee.